24 гадзіны працягвалася гульня, а па сцэнарыі два бакі супрацьстаяння разведвалі, высвятлялі каардынаты і слабыя месцы праціўніка. Задача не з лёгкіх перашкодзіць супрацьлегламу боку выканаць пастаўленыя мэты. Сёлетняя гульня праходзіла ў іншым фармаце, нязвыклым для страйкбалістаў. Да аўтамабіляў, на якіх па лесе перамяшчаліся так званыя вайскоўцы, далучылася і авіяцыя. Такі падыход да страйкбола ў нашай краіне выкарыстоўваецца толькі ў Брэсце. Тематика работы нашего Брестского городского аэроклуба ДОСААФ заключается не только в том, что мы выполняем полеты, парашютные прыжки, но также еще развиваем военно-прикладной вид деятельности, спорт, страйкбол, поэтому все взаимосвязано, тем более, когда проходят игры страйкбольные, тем самым мы проводим, как бы это пафосно ни звучало, подготовку или популяризацию службы в вооруженных силах Республики Беларусь. То есть тем самым готовимся не просто на плакатах теоретически, а практически к выполнению тактических действий. Усё як у кіно, авіяцыяй высаджвалася частка груп абодвух бакоў супрацьстаяння. Адны дапамагалі заблакіраваным сілам, іншыя не давалі ім прарвацца. Кульмінацыяй стаў груз, які з паветра скінулі ў поўную кропку, а страйкбалістам неабходна было яго знайсці хутчэй за свайго праціўніка. Гульню арганізоўвалі брэсцкая страйкбольная каманда «Усходні блок» сумесна з мінскай «Омега». Гульня умоўна закрытая, узяць удзел маглі не ўсе жадаючыя страйкбалісты. Здесь мало уметь играть в страйкбол, мало интересоваться страйкболом. Надо еще, скажем так, быть хорошо подготовленным. То есть это определенный уровень снаряжения, определенный уровень навыков, определенный уровень подготовки как команды. Гульня носіць цікавую назву «Д6 на пределе». Суткі нон-стоп без перапынку на мяжы фізічных і эмацыйных магчымасцяў. Дарэчы, вага рыштунку можа дасягаць 30 кілаграмаў. Гульня скончылася ўнічыю, пакуль усе задачы выкананыя. Наступныя дзеляцца арганізатары зрабіць Д6 на пределе міжнароднай. Кантакты ўжо наладжаны. Тацяна Ігнатавец, Дмітрый Курашоў, Уладзіслаў Жыбуль, тэлерадыёкампанія «Брэст».